Шановныя беларусы, прайшло амаль 5 гадоў з падзей 2020 года. За гэты час змянілася ўсё. Часта кажуць, у беларусаў няма выбару. Гэта неправда. Выбар ёсць заўсёды. Мы, беларускія добраахвотнікі палка імя Кастуся Каліновскага, зрабілі свой выбар. Мы ўзялі ў рукі зброю, і кожны знішчаны акупант, кожны бой – гэта наш крок да свабоды. Так, вайна – гэта цяжка, але мы разумеем, што змагаемся за простае права на сваё жыццё і свабоду. Вайна ў Ўкраіне – гэта не нейкі далёкі канфлікт, гэта пагроза, якая ўжо ў нашай хаце. Адсядзецца не атрымаецца. Глобальны канфлікт не абміне нікога. На нас рухаецца зло, якое прыносіць смерць, гвалт і знішчэнне. Былога, спакойнага жыцця няма. Няма больш гарантый і бяспечных месцаў. Адкрыта абгаворваецца верагоднасць вайны ў Еўропе. Калі вы думаеце, што ваша хата з краю, то хутка прыйдуць тыя, каму яна патрэбна больш за вас. Гэта не пра палітыку, гэта пра выжыванне. У нас цяпер ёсць выбар, але выбар цяжкі. Бій ці бяжы. Пытанне толькі адно, які выбар твой. Час словаў скончыўся. Цяпер час дзеянняў. Наша будучыня вырашаецца тут і зараз. Гэты час належыць табе, беларус. Час зрабіць выбар. Жыве Беларусь!